Наши планы и надеи были марными не раз, только Божья милосердность приведет до меты нас. Езу Тебе веру, змалку дён моих, Езу Тебе веру, хоть свет кпить таких, я Твоя уласность, збав мяне прошу, и у опецы чулай мою душу. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. У гэты дзень, прысвечаны Пану, пасля цэлага тыдня працы ці заслужанага адпачынку, мы прыходзім у святыню да таго, хто сказаў: «Не хлебам адзіным будзе жыць чалавек, але кожным словам, што выходзіць з вуснаў Божых». Толькі Езус Христус можа даць ежу, якая не гіне, якая задавальняе кожны голад чалавечага сэрца. Сёння ён нас заклікае: «Прыйдзіце ўсе, хто прагне». Прымаючы удзел у гэтай Еўхарыстыі, адкажам на яго запрашэнне, бо толькі ён ведае нашыя схаваныя жаданні і можа іх задаволіць. Часта так мала трэба, каб мы засумняваліся ў Божай любові. Давайте попросім яго прабачэння за нашу маладушнасць, за наш недахоп, за наш недавер. Гэта найсвяцейшую ахвяру я справую інтэнцыі за 3-й францішканскі закон о Божьем благословлении, опеку святого Францішка и потребны ласки для живых и ласку неба для померлых. А теперь подякуем Пану Богу за все дары ласки, якія мы атрымалі ў гэтым тыдні, а таксама перапросім за наши грахи, каб годна скласці на святейшую ахвяру. Сповядаюся могутному И вам, браты и и сестры, сестры, прошу я вельми, думкою, словом, учинком, чинкам и занядбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Прошу на святейшую, завсёды Панну Марию, всіх анёлов и святых, вас, браты и сестры, помолиться за мяне да Пана Бога. Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Амен. Пане, смилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на земле супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Ойче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, який береш на себе грехи свету.
прими моление наше, яки сядешь праворучайца, Луйся над нами, бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иисус Христе, с Духом Святым ухвале Бога Отца. Амин. Молимся. Подтримливай, Пане, Твоих верных и дари вечной добрыней Тых, кто признает Тебе створителями Пана. Одна видадена им житё и заховай одновленное, проспана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живе дарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читання книги пророка Ісаї. Так каже пан Бог: засмаглые, всі ідіть до водов, і ви, які не маєте сребра, ідіть, купляйте без сребра і без плати за вино і молоко. Навошта ви одваживаете сребра за тое, что не есть хлебом, и працу свою, за тое, чем нельга насытиться. Слухайте уважливо меня, и споживайте добро, и нехай душа ваша затешится туком. Схилите в ухо свое, и придите до меня, послухайте, и жизнь будет душа ваша, и дам вам заповед вечный, неизменные ласки для Давида. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Пан насичає нас удосталь. Пан насичає нас удосталь. Пан милосердний і ласкавий, довго терпливий, шмат милостивий. Пан добрий до усіх, і милосердність Його над усіми створеннями Йогонними. Пан насичає нас удосталь. В очі усі з надією глядять на Тебе, і Ти даєш їм їжу у свій час. Ти відкриваєш свою руку і удосталь насичаєш усе живое. Пан насичає нас удосталь. Пан справедливий на усіх своїх шляхах і вірний во усіх своїх справах. Близький Пан до усіх, хто Його кличе, до усіх, хто кличе Його у правді. Пан насичає нас удосталь. Читання послання святого апостола Павла до римлянам. Брати,
Хто адлучыць нас ад любові Хрыста? Няшчасце ці прыгнёт, ці пераслед, ці голад, ці галеча, ці небяспека, ці меч? Над усім гэтым мы атрымліваем поўную перамогу праз таго, хто палюбіў нас. Бо я перакананы, што ні смерць, ні жыццё, ні анёлы, ні ўлады, ні цяперашняе, ні будучае, ні сілы, ні вышыня, ні глыбіня, ні іншае якое стварэнне не зможа адлучыць нас ад любові Божай, якая ёсць у Хрысце Езусе, Пану нашым. Гэта Слова Божае. Словом, что выходит з устав Божих. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Матвея. Хвала Тебе, Пане. У той час, калі Езус пачуў пра смерць Яна Хрысціцеля, ён асобна адплыў адтуль на чоўне ў пустыннае месца. А натоўпы людзей, пачуўшы гэта, пайшлі за ім пехатою з гарадоў. Выйшаўшы з чоўна, Езус убачыў вялікі натоўп людзей і злітваўся над імі і аздаравіў хворых іхніх. Калі ж настаў вечар, ягоныя вучні падышлі да яго і сказалі: «Пустыннае месца гэтае, і гадзіна ўжо позняя. Адпусці народ, каб яны пайшлі ў вёску і купілі ежы сабе». Езус сказаў ім: «Не трэба ім ісці, вы дайце ім есці». Яны ж кажуць яму: «У нас тут толькі 5 хлябоў і 2 рыбы». І ён сказаў: «Прынясіце іх мне сюды». Пасля ён загадаў народу сесці на траву, узяў 5 хлябоў і 2 рыбы, паглядзеў на неба, благаславіў і, паламаўшы, даў хлеб вучням, а вучні народу. І елі ўсе насыціліся. З кавалкаў, што засталіся, сабралі 12 поўных кашоў. А тых, хто еў, было каля 5000 чалавек, не лічачы жанчын і дзяцей. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Вядомы італьянскі пісьменнік Бруно Феррера напісаў адзін такое апавяданне у сваёй кніжцы. Ён апісвае, што чалавек у сне стаіць перад крамай, дзе за прылаўкам стаіць анёл. І што вы прадаеце, задае такое пытанне чалавек. «Усё, чаго пажадае вашае сэрца», адказвае анёл. І поўны добрых намераў чалавек адразу ж пералічвае рэчы, якія ж ён хацеў бы купіць для сябе і іншых. Мір ва ўсім свеце, справядлівасць, дабрыню, талерантнасць, любоў у сем'ях, салідарнасць у грамадстве, працу для беспрацоўных, забеспячэння бедных і добрае сэрца для ўсіх людзей. Але анёл раптам перарывае яго спіс і гаворыць: «Мне здаецца, вы мяне правільна зразумелі. Мы прадаем не плады, а толькі насенне». Мілаваныя ў Хрысце, дарагія браты і сёстры, успомніць гэту гісторыю асабліва дарэчна, улічваючы, што нядаўна мы слухалі у тую нядзелю евангельскі ўрывак пра сейбіта і насенне, кінутае ў зямлю, кінутае на сцежку, на камяністую глебу, сярод церняў, а апошняе на ўрадлівую зямлю. І сённяшняе Евангелие нагадвае нам, што Бог рэдка пачынае з чагосьці грандыёзнага,
або ўражлівага. Замест гэтага ён пачынае з таго, што чалавек гатовы яму прапанаваць. 5 хлябоў і 2 рыб здаюцца абсалютна недастатковымі, каб задаволіць патрэбы того натоўпу, які быў каля яго, натоўпу тысячнага. І тым не менш у руках Езуса яны становяцца пачаткам вялікага цуду, але і таксама знакам Божай шчодрасці. Варта коротка нагадаць кантэкст гэтай сцэны. Яны адбываюцца пасля таго, як Езус прыйшоў адтуль, адкуль ён паходзіў, навучыў людзей і быў адкінутым праз сваіх сваякоў, знаёмых, сваіх суайчыннікаў. І адразу пасля гэтага, таго, як Ірад загадаў абязгловіць Яна Хрысціцеля, Езус аддаляецца ў пустыннае месца. Але калі ж за ім ідуць натоўпы, ён ахоплены такім спачуваннем да тых, хто мае патрэбу, пачынае іх аздараўляць, пачынае рабіць цуды. І вучні, кіруючыся, як мы б сказалі б сёння, здаровым такім сэнсам, занепакоеныя познім часам, а яшчэ болей занепакоеныя вялікай колькасцю людзей. Яны прапануюць Езусу адпусціць натоўп бліжэйшыя вёскі, там, дзе яны маглі бы паесці. Аднак на іх здзіўленне ён даручае гэта зрабіць сваім вучням. Накарміць усіх, накарміць гэтых людзей, які налічвае 1000 людзей. І калі вучні заўважаюць, што ў іх ёсць толькі 5 хлябоў, Езус прымае іх, памнажае, насычаючы ўсіх, хто там ёсць. Бо Езус мог бы сам стварыць хлеб, як мы ведаем, з нічога, альбо нават перамяніць штосьці ў хлеб. Але аднак, паступаючы так, як ён паступіў, ён нібы нагадвае ўсім нам, дарагія браты і сёстры, што час стварэння скончыўся і што цяпер Бог жадае далучыць чалавецтва да сваёй справы. Ён чакае нашага супрацоўніцтва, чакае нашага актыўнага ўдзелу, а асабліва чакае нашай адказнасці. Мы не павінны пасіўна чакаць, што Бог усё зробіць у маім жыцці, што Бог зробіць усё за нас, а наадварот павінны браць на сябе адказнасць за ператварэнне гэтага свету у адпаведнасці з ягонай воляй. Для гэтага ў першай той гісторыі, які мы пачулі, калі анёл прадаваў насенне, ён сказаў гэтаму чалавеку, што я толькі прадаю насенне, але не плады. Таксама Бог хоча, каб мы стараліся б працаваць над сваёй адказнасцю, на сваёй адпаведнасцю. Тут немагчыма не правесці паралель, перш за ўсё, з Еўхарыстыяй, якой мы цяпер удзельнічаем. Калі мы прыносім дары хлеба і віна, змешанага з невялікай колькасцю вады, плёну зямлі і працы чалавечых рук, як гаворыць у малітве святар, мы атрымліваем праз Хрыста жыватворны дар, дар яго цела і крыві, і ежу для нашага вечнага жыцця. Наша малое ператвараецца ў дастатак, асабліва ператвараецца ў паўнату нашага жыцця, да кога мы крочым. І ў сённяшняй літургіі слова мы зноў і зноў чуем пра гэты багаты дар, які падрыхтаваны для нас Панам, дар, які нам прапанавана удзельнічаць. У першым чытанні, які мы пачулі, Бог звяртаецца да кожнага з нас. Усе вы, хто прагне, ідзіце да вады. Вы, у каго няма грошай, ідзіце, купляйце, ешце. Прыходзьце, купляйце віно, малако без грошай і без аплаты. Навошта траціць грошы на тое, што не з'яўляецца хлебам, і сваю працу на тое, што не насычае нас? Слухайце мяне, і вы будзеце спажываць вытанчаныя справы, і душа ваша будзе цешыцца багатай ежай. У псальме мы спявалі такія словы: «Ты адкрываеш руку тваю і насычаеш жаданне усяго жывога». І Євангелие, которое нам говорит, что не хлебом одним буде жить человек, але кожным словом, якое выходит з вуснов Божьих. Поэтому, дорогие братья и сестры, давайте постоянно карыстацца багаццем гэтых вялікіх дароў, якіх Бог нам прапануе, адначасова прыводзячы іншых да Езуса і дапамагаючы ім жывіцца тым, што дае жыццё, тым, што прапануе сапраўднае жыццё, якое вядзе нас да збаўлення. І варта таксама адзначыць два цікавых кантрасты, якія ўзнікаюць у гэтай сцэне сённяшняй Євангелія.
нельга не заўважыць сумневаў вучняў, якія ж урэшце неаднаразова бачылі і чулі слова Езуса Хрыста, бачылі цуды ягоныя, што кантрастуюць з паводзінамі натоўпа, які ішоў за Езуса з такім даверам. Яны верылі, што ён іх не пакіне, што ён штосьці зробіць, што яны не заснуцца галоднымі. Людзі шукалі яго нават у пустыні і рабілі гэта да таго, як ён пачаў іх аздараўляць ці карміць. Бо яны чулі, што гэта вялікі чалавек, гэта месія. І гэта служыць не для нас перасцярогай, ці не часам нашай уласнай веры, каб мы яе не страцілі б. Нягледзячы на тое, што мы ідзём за Езусам, але паўстане такое пытанне, ці не стала наша вера такой летняй, которая мы, здаецца, што мы веруючыя, але супрацоўнічаць ужо не хочам супрацоўнічаць з тым, каб выконваць наказы Божыя. І для гэтага Бог нам прыпамінае, каб мы часам не заблудзіліся. А можа, як кажа прымаўка, мы больш схільныя шукаць прычыны, каб не дзейнічаць, чым шукаць спосабы зрабіць нешта для іншых і для сябе. Каб убачыць другі кантраст, трэба звярнуцца да падзеі, якая папярэднічала сённяшнюю евангельскі ўрывак, апісанага таго, як Ірад загадаў забіць Яна Хрысціцеля. Можна сказаць, што Ірад, які увасабляе гэты свет, а канкрэтна моцных і уладарных людзей, корміць людзей злом, смерцю, корміць людзей гвалтам, той несправядлівасцю. І Езус жа наадварот корміць нас сваёю міласэрнасцю і Еўхарыстыяй сваім целам і крывёю, які даюць нам жыццё вечнае, да якога мы стараемся прыйсці. І цяжка пазбегнуць пытання, чым я перадусім жыўлюся, чым маё сэрца, што прынимае тут на зямлі. І ад паўнаты сэрца гавораць нашыя вусны, дарагія браты і сёстры. І на першы погляд прапанова свету часам здаецца больш прывабнай для нас, больш лёгкай, спакушаючы нас бачнымі і хуткімі такімі выгадамі. Тым часам прапанова Езуса можа здавацца неадпаведнай духу часу, бо мы скажам, што гэта не ў гэты час павінна быць, бо мы трохі сучасныя, современныя, як то гаворыцца. І тым часам Езус прапановае складана, але таксама і вельмі вялікае тое, што мы будзем прыбываць у шчасці і будзем у валадарстве нябесным. Анёл гэтай гісторыі меў рацыю. Бог не раздае плады, Бог дае насенне. Бо 5 хлябоў, якія вучні прынеслі Езусу, былі менавіта такім насеннем. Паводле чалавечых мерак іх было недастаткова, але Хрысту хапіла. Хапіла іх, каб накарміць тысячы людзей, каб гэта насенне закласць у іх сэрцах, каб яно ўзрастала, насенне гэтай веры. Бо людзі так верылі, але ён падмацаваў гэту веру, каб яны яшчэ больш былі адданыя і ішлі гэтай дарогай, на якою ён прапанаваў сваім вучням і ўсім людзям, якіх сустракаў на сваёй дарозе. І таксама і з дабром, якое мы чынім штодня. Нашыя часам таленты, малітвай, нашай дапамогай, якую мы прапануем іншаму чалавеку. Гэта можа здавацца для нас такой дробязю, але ў Божых руках яна становіцца пачаткам чагосьці значна большага. Для гэтага, дарагія браты і сёстры, наша задача прынесці гэтае насенне, а ўсё астатняе даверыць Хрысту, даверыць Богу. І гэта насенне ўзрасце, насенне веры ў другога чалавека. Таму будзьма не тымі, хто пасіўна чакае пераменаў да лепшага, але сапраўднымі вучнямі, уважлівыя да слоў настаўніка, які выкарыстоўваюць кожнае імгненне, каб сеяць насенне добра, пускаючы ў ход тое малое, што можа мае кожны з нас, каб Езус мог перамяніць гэта ў сапраўднае жыццё, у сапраўдную перамогу. Амен. Вызнаем цяпер нашу веру, веру адзінага Бога.
до Бога, готового дарить нас своими ласками, взнесем наши просьбы. Как Святый Отец, полный Божией силы и мудрости, показывай свету шлях избавления. Тебе просим. Молимся, как все христиане трывали у Божьей любови. Тебе просим. Молимся, как грешники вернулись до добропечальной любови Бога. Тебе просим. Молимся, как земляробы имели достатковые силы, сприяльное надворье для сбора урожаю земли. Тебе просим. Молимся за третий францишканский закон о Божьем благословении, опеку святого Франтишка, потребной ласки для живых и померлых. Тебе просим. Молимся, как все собранные тут умацовали свою веру Словом Божьим и ухаристичным хлебом. Тебе просим. Пане, только Ты даешь нам сапраўдны хлеб, Тебе самого. Почуй наши молитвы и будь основой нашего життя, який живеш и владариш на веки вечные. Владар небесный, наше избавление, накируй нас грешных, Ты наш шлях сумления, Ты пануй навеки, владар всей земли, будь у кожний час з нами, Боже наш. Ты пануй навеки, владар всей земли, будь у кожний час з нами, Боже наш. Моліться, брати і сестри, как мою вашу ахвяру приняв Бог Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу ім'я Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Милосердный Боже, с ласки Твоей святи гэтые дареки мы приносим Тебе, як духовную ахвяру, и ученика пяны стали, сами стали Тебе вечным даром, праз Христа Пана нашего. Аминь. Пан з вами, С Духом Твоим угору серцем, узносим их до Пана. подякуємо Пану Богу нашому. Годно гэта и справедливо. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане Святы Ойче, всемагутны вечны Божа, Ты праз кроў свайго Сына і моц Святого Духа сабраў до сябе сваіх дзяцей, якіх грэх аддаліў ад Цябе, каб Твой люд, з'яднаны на узор Святой Троицы, стаў касцёлам, Христовым целом и живой святыней Духа Святого, дзеля хвалы Твоей безмежной мудрости. Тому разом с хорами и анёлом мы прославляем Тебе с радостью, ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Боже, Ты святы, краніца усялякай святости. Тому у єдності з усім костюлом у перший день тижня, коли Єсус Христос у вас корос, и спаслал на апостола Духа Святого, праз Христа просим Тебе, усемогутный Боже. Освяти гэтыя дары росою Духа Твоего, каб яны сталіся для нас телом и крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольне выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана».
Падобным чынам па вячэры узяў келіх. І зноў тая падзяку складаючы падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо то ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас, за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя у хвале. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуй, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым, Львом XIV, біскупам нашым Владзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на воскрашэнне і пра ўсіх, хто Твой ласцы адышоў з гэтага свету. І дазволім бачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Свяцейшай Багародзіцай Панай Марыяй, са святымі апостоламі усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Христа, з Христом і у Христе, Тобі, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усі віки вічні. Амен. Молимся до Отца Небесного, як нас научил Иисус Христос. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас у спокусу, але збав нас от злога. Просим Тебя, Пане, збав нас від усього злога, дай ласкав супокой дні наші, дапамажы нам милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваны всякого неспокою чакали исполнения счастливой надеи и прыся збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, или на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей дарить его супокоем и едность, які живеш і владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана няхай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем.
Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликаные на вечеру ягоною. Я не вартий, каб ти увайшов до мене, скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа. Честь Тобі, славу, наш добрий Пане, узносі з пошаною, не перестанем, узносить з пошаною, не перестанем. Мы громадою верные люди, славить Тебе устяж, Ойче наш будем, славить Тебе устяж, Ойче наш будем. Дякуєм щиро, добрий наш Боже, за найсвятіший дар Твой пригожий, за найсвятіший дар Твой пригожий. Ти дарував нам наші загани, ласки свою дар дав тут собраним, ласки свою дар дав тут собраних. Ти на себе взяв тяжар нелегкий, деля нас грешных, не имел полегкий, деля нас грешных, не имел полегкий. Ти найвищейший, ти найвищейший, ти найвищейший наш Бог. Тебе прославляем и псальмы спеваем, бо Ты найвищейший наш Бог. Ты найвищейший, Ты найвищейший, Ты найвищейший наш Бог. Тебе прославляем и псальмы спеваем, бо Ты найвищейший наш Бог. Молимся. Боже наш Отче, туляй неспинной опекой всех, кого Ты обновляешь небесным сакраментом, не отмоляем своей допомозі учини годными вечного збавлення, праз Христа Пана нашого. Паслухаем парафіяльныя аб'явы. На гэтым тыдні ў літургіі мы адзначаем аўторак 4 жніўня ўспамін святога Яна Марыі Віянея, прэзбітара апекуна святароў. Серада 5 жніўня ўспамін найсвяцейшай панны Марыі Кангрэгацкай, званай таксама студэнцкай. Чацверг 6 жніўня свята перамянення Пана.
Гэта таксама першы чацверг месяца малітва аб пакліканні. Пятніца, першая пятніца месяца малітва да Найсвяцейшага сэрца Езуса Хрыста. Субота – успамін святога Дамініка, прэзбітара. Таксама ў суботу распачынаецца навенна перад урачыстасцю Маці Божай Барунскай. Навенна будзе адбывацца на працягу 9 субот, кожную суботу о гадзіне 12 у Барунах. Найбліжэйшая субота вызначаная для ашмянскага дэканата, таму ксёндз Пробашч, ксёндз Павел усіх чакае нас у суботу о гадзіне 12 у Барунах. Наступную нядзелю святая імша ў Палянах о гадзіне 14. Інтэнцыя жывога ружанца, папская інтэнцыя аб евангелізацыі ў гарадах, дэцызіяльная інтэнцыя аб аздараўленні з хваробаў і аб ласцы веры для ўсіх хворых, пакінутых, адзінокіх і зневажаных. Словы падзякі за ахвяраванні, якія складаеце на патрэбы нашага касцёла і нашай парафіі. Няхай добры Бог аддзячыць дабрыню вашага сэрца. На мінулым тыдні адышлі ў вечнасць нашыя парафіяне. Сергей Даніленка, 52 гады. Алена Баркоўская, 58 гадоў. Генавефа Сенкевіч, 79 гадоў. І Ягор Дзегцяроў, 42 гады. Іван Гарбоўскі, 60 гадоў. Вечны адпачынак дай ім, Пане. Даверым новораспачаты тыдзень і ўсю нашу парафію Маці Божай. Тваёй абароне адаёмся, святая Богородица. У наших патрэбах не пагарджай маленнем нашим, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, ты заступніца наша, сынам сваім нас паяднай, сыну свайму нас даручай, сыну свайму нас аддавай. Столькі было б аб'яваў, жадаю ўсім добрага адпачынку. Сёння і таксама плённага тыдня працы. Папросім ксяндза Антона, каб удзяліў нам Божае благаслаўленне. Пан з вами. С Духом Твоим. Няхай благословить вас Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в упокое Христа. Дякуємо Пану Богу. Соль землі святло для свету, вось найлепшы шлях жыццёвы. Цэлы свет хай бачыць гэта і праславіць Бога ў небе. Жыві Евангеліем у жыцці штодзённым і узяўшы крыж выходзь на шлях Христовы. Живи Евангелием с любовью в сердце, каб свет добро, спокой и радость нести. Живи Евангелием с любовью в сердце, каб свет добро, спокой и радость нести. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Нехай будзе праслаўлёны найсвяцейшы сакрамент, праўдзівае цела і кроў Пана нашага Езуса Христа. Нехай будзе праслаўлёны найсвяцейшы сакрамент, праўдзівае цела і кроў Пана нашага Езуса Христа. Няхай будзе праслаўлёны найсвяцейшы сакрамент, праўдзівае цела і кроў Пана нашага Езуса Христа. Цяпер і заўсёды і навекі вечныя. Амен. Святы Арханёле Міхале, беражы нас у змаганні, будь нам абаронаю супраць спакусаў і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, моцаю Божаю скінь у пекла сатану і іншых злых духаў,
якія на згубу душаў снуюць па свеце. Амен. У імя Отця і Сина і Духа Святого. Амен.